Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Я ведаю, што вы вывучаеце такую навуку, як гісторыя. І я вельмі спадзяюся, што яна вам падабаецца. А ці задумаліся вы калі-небудзь, як гучыць мінулае? Цікавае пытанне, праўда? Вось адказ на яго мы сёння разам і будзем шукаць. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Артём. Вітаю вас. Арына. Добрый вечер. І Ганна. Прывітанне, сябры. Рада вас вітаць, паважаныя сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся. Хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я міністр старадаўняй музыкі. Я міністр традыцыйных інструментаў. Я міністр адраджэння і захавання музычнай спадчыны. Вераніка, мы адразу хочам прадставіцца нашым гледачам. Мы приехали у Министерства дзяцінства з Ганцевіч. Мы прадстаўляем узорны ансамбль народных духавых інструментаў дударыкі. Мы, дарэчы, прыехалі вялікай кампаніяй. Будзем рады вас пазнаёміць з нашымі сябрамі і з нашай творчасцю. Мы з нецярпеннем будзем чакаць выхаду ўсяго калектыва дударыкі, але спачатку давайте пазнаёмімся з інструментамі, якія вы да нас сёння прывезлі. Вераніка, канешне, глядзіце, гэта акарна. Музычны інструмент класа аэрафонаў, віду глабулярных флейтаў. Мае гліняны корпус і спісковае прыстасаванне. І ад 8 адтулін. А гучыць ён вось так. Напэўна, усе чулі пра такі інструмент, як дудка. Дудкай называлі невялікія трубкі памерам 35-40 сантиметраў. Прафесійныя майстры выраблялі дудкі з трывалых парод дрэва. Цэлы год высушвалі загатоўкі, старанна рабілі свісток, бо ад яго залежыць якасць гуку. Вось так яна гучыць. Мы таксама прывезлі жалейку. Паслухайце, як яна гучыць. Такі своеасаблівы гук надае унікальная структура жалейкі. Трубка з адтулінам, раструб, язычок. Можна сказаць, што гэта продак сучаснага кларнета. Дзякую вам, паважаныя міністры, за такую цудоўную прэзентацыю. Мы з нецярпеннем чакаем знаёмства з усім вашым калектывам. І для гэтага спачатку мы запрашаем ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта кіраўнік заслужанага аматарскага калектыва Беларусі, узорнага ансамбля народных духавых інструментаў дударыкі, Занько Любоў Віктараўна, сустракайце. Вітаю вас, шановныя удзельнікі пасяджэння, гледачы, Вераніка. Мы таксама рады вас вітаць, Любоў Віктараўна, у Міністэрстве дзяцінства. І перш чым мы ўсё ж такі ўбачым увесь калектыў ваш, раскажыце, калі ласка, пра дударыкаў. Наш калектыў створаны ў 2003 годзе. Удзельнікі калектыву гэта дзеці, навучэнцы дзіцячай школы мастацтва горада Ганцевічы, якія граюць на дудках, шумавых інструментах, старадаўных рэдкіх інструментах. Спачатку ў калектыве было ўсяго 7 чалавек. Яны ігралі на дудках шумавых. Паступова колькасць удзельнікаў павялічылася до 27. З'явіліся новыя інструменты. Мы шмат працавалі, нас заўважылі. У 2017 годзе нам далі званне узорны калектыў, а праз 5 год, у 2023 годзе, заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь. І зараз я прапаную нашым гледачам музычны нумар ад дударыкаў.
Любоў Вікторовна, гэта ж старадаўняя музыка, так? Так, Вераніка, мы сыгралі твор з полацкага шытка 17 стагоддзя «Дворны танец». Творы з полацкага шытка вайшлі ў рэпертуар нашага калектыву з самых першых дзён нашага творчага жыцця. У полацкім шытку каля 200 твораў мы ўжо іграем каля 20. Акрамя твора з полацкага шытка мы іграем беларускія брацоўкі, беларускіх песень, мелодыі, аўтарскія творы сучасных кампазітараў. Мы ведаем, што ваш асноўны інструмент – гэта цымбалы, але таксама бачым, з якой цікавасцю вы засвойваеце іншыя інструменты. Калі я вучылася на 4-м курсе Дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, у нашу навучальную установу прыйшоў працаваць народны артыст Беларусі Александр Евгеньевич Крамко. Менавіта ён пазнаёміў мяне з музычным інструментам дудкай, і з таго часу пачалося маё захапленне народнымі духавымі інструментамі. Спачатку я хачу паказаць вам гэты інструмент, ён называецца колавая ліра. Ён бытаваў на тэрыторыі Беларусі 16 стагоддзя. На ліры ігралі ў асноўным сляпцы ці людзі з фізічнымі асаблівасцямі. Ну, гэта адзін з самых старадаўніх інструментаў, так, вядомых беларускіх? Да, яшчэ адзін вядомы Беларусі з 12 стагоддзя называецца варган. Якая цудоўная імправізацыя у вас атрымалася, дзякую вам вялікі. А вось гэты інструмент я ведаю, гэта гуслі. Да, гэта гуслі крылавідныя. Яны таксама бытавалі на Беларусі. Гуслі был любимым інструментам памешчыкаў, духаместа і мяшчан. Любоў Вікторовна, вы на гуслях можете, так? Так, Вераніка. Я яшчэ хачу звярнуць увагу нашых тэлегледачоў вось на гэты інструмент. Гэта смычковы інструмент гудок. Ён з'яўляецца прадзедам нашай сучаснай скрыпкі. Гэты інструмент беларуская дуда. У 19 стагоддзі гэта быў самы распаўсюджаны інструмент на Беларусі. Такія гукі даўніны, такая цудоўная старадаўняя музыка. Дзякую вам вялікі, Любоў Вікторовна. Тут яшчэ ёсць і больш простыя інструменты, таксама я заўважыла. Да, гэта трашотка. Яна была неабходнай рэччу для паляўнічых у час аблавы на драпежнікаў. Якія цудоўныя інструменты, некаторыя, дарэчы, я звярну увагу нашых гледачоў, як мне падалося, маюць такое міжнароднае значэнне, уласцівыя розным народам свету, у тым ліку і нам, беларусам. Так, Вераніка. У нашым рэпертуары ёсць іспанская народная мелодыя, якую мы выконваем на жалейках. Любоў Вікторовна, скажыце, калі ласка, а дзе дударыкі можна пачуць жыўцом? І ўвогуле, ці рыхтуйцеся вы, можа быць, зараз да нейкіх канцэртаў? Наш калектыў заўсёды знаходзіцца ў творчым канцэртным стане. Таму прыязджайце да нас у Ганцавічы. 23 жніўня запланаваны канцэрт на летняй пляцоўцы. Ну і потым будзем рыхтавацца да дажынак. Ну, а мы з нецярпеннем будзем чакаць вашых новых выступленняў. Сябры, я ведаю, што дударыкі падрыхтавалі яшчэ адзін музычны сюрпрыз для вас. Беларуская народная песня нашага свата.
Ну а зараз, паважаны міністры, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга музычнага пасяджэння. Музычная спадчына Беларусі мае багатую гісторыю. Гэта сапраўдная перліна айчыннага і сусветнага мастацтва. Старадаўнія музычныя інструменты і традыцыйныя спевы. Гэта вялікі скарб, які належыць беларускаму народу. Сёння і самыя юныя грамадзяне нашай краіны аб'ядноўваюцца ў калектывы, дзе разам з дарослымі займаюцца захаваннем і адражэннем старадаўняй і традыцыйнай музыкі. Калі вы згодны з гэтымі высновамі, калі ласка, ставце свой подпіс. Вельмі слушная выснова. З радасцю ставлю подпіс. Ну а Міністэрства дзяцінства замацоўвае, паважаныя сябры, вашае рашэнне пячаткай. На гэтым пасяджэнне завершана, але заставайцеся разам з намі, бо перад чытанкай вас яшчэ чакае адзін сюрпрыз ад дударыкаў, беларуская народная песня «Чобаты». Дарагія сябры, сёння мы разам з вамі ўпэўніліся, што мінулае – гэта сапраўдная музыка. Наш невымоўны скарб, які мы абавязкова захаваем. А верш мы прачытаем, які дударыкі прывезлі з сабой з Ганцавіч. Шалейкі з дудкамі заіграюць, прачнецца рэха ў бары. Здаецца, казку ажыўляюць, шароўным гукам дудары. І над усёй зямлёй, здаецца, вясёлка звонкая ўзышла. Жывое мае дудка сэрца для песен шчырых і святла. Сябры, няхай музыка прыносіць вам толькі добрыя эмоцыі. А мы ж развітваемся з вамі, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!